Любіць зямлю і не наогул, а гэту нашу, дзе жывём. Пешаходная вуліца, Брэсцкая вобласць, горад Брэст. Пешаходная вуліца альбо Брэсцкі Арбат. Вуліца Савецкая ў цэнтры Брэста вядомая ў першую чаргу тым, што гэта адна з самых прыгожых пешаходных вуліц Беларусі працягласцю амаль 2 кіламетры. На ёй размешчаны шматлікія славутасці горада, як гістарычныя, так і сучасныя. Працягвае да сябе ўвагу, напрыклад, будынак з эркерам, нумар 101, які пабудаваў у 1925 годзе архітэктар Саламон Грынберг. Унікальнасць гэтага дома ў тым, што ў ім заўсёды і пры ўсіх уладах знаходзілася аптэка, якая захавалася да нашых дзён. Сярод безлічы аздобаў вуліцы Савецкай у Брэсце вылучым скульптуру «Стары ліхтар», якая ўяўляе сабой камень-валун з надпісам, паводле якога ў горадзе павінна быць шмат ліхтароў і ліхтаршчык. І дагэтуль штодзень ліхтаршчык у адмысловай форме абыходзіць вуліцу, падымаецца па лесвіцы, запальвае вечарам і гасіць раніцай газавыя лямпы. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!